Сёння знешні доўг Беларусі складае больш 25 мільярдаў долараў. А з наступнага года, з 2011 года, нам уже неабходна будзе іх пачынаць аддаваць. Вашыя сённяшнія пенсіі, стыпендыі, падвышаныя заробкі дае вам не цар Александр. Вам іх плоціць Міжнародны валютны фонд. А цар хлусіць, калі кажа, што гэта даеце вам сам. Нашыя дзеці, унукі, нават тыя, хто не нарадзіўся ўжо ў даўгах. І пры ўсім пры тым мы яшчэ кормім розных жулікаў з апарата так званай саюзнай дзяржавы і з розных падобных структураў. Скажыце, дзе тут наш нацыянальны інтарэс, калі за наш кошт утрымліваецца немалы штат розных чыноўнікаў саюзнага апарата, а на розныя саюзныя праграмы выдаткоўваюцца дзесяткі мільёнаў долараў, і гэтыя грошы так званага саюзнага бюджэта проста раскрадаюцца. Вы толькі удумайцесь, пра што абсалютна адкрыта гаворыць у Народнай газеце 23 лістапада гэтага года адна з такіх чыноўніц. Это Татьяна Романова, начальник отделу бюджетной политики у сферы деятельности союзной державы Министерства финансов Российской Федерации. Цитую. Отсутствует нормативное регулирование и казначейское исполнение бюджета союзного государства на территории Российской Федерации. До сегодняшнего дня не подписано соглашение между Постоянным комитетом союзного государства и Федеральным казначейством об исполнении бюджета союзного государства. Поэтому в работе преобладает низкий уровень контроля над использованием средств. Конец цитаты. Кажучи простыми словами, наши с вами союзные гроши трапляют у Москву, а там вельми моцно допомагають у будаўніцтве шыкоўных палацавых катэджаў на Рублёўцы. І гэта цягнецца ўжо на працягу больш 10 год. Вось таму у маёй праграме і ёсць пункт аб выхадзе з саюзнай дзяржавы і падобных утварэнняў. Я лепш гэтыя грошы накірую на падтрымку або на льготы інвалідам, навучэнцам, пенсіянерам, студэнтам. Паважаныя сябры, я іду на гэтыя выбары, каб абараніць карэнныя нацыянальныя інтарэсы Беларусі і ўсіх яе жыхароў. Усіх тых, хто лічыць Беларусь сваёй радзімай, незалежна ад паходжання і веравызнання. Наш прынцып – нацыянальныя інтарэсы вышэй за ўсё. Калі вы даверыце мне пасаду прэзідэнта, то адзінай маёй мэтай будзе рэалізацыя гэтых прынцыпаў. А каб вы не усумнілись у моих словах, я объявляю об том, что я вызываю на теледебаты про кремлевских кандидатов на посаду президента Республики Беларусь. Александра Лукашенко, Андрея Санникова, Владимира Некляева. Я готова до формату 1 на 3. Вось там вы и разберетесь, кто чего варты. У той же час хочу выказать падзяку кандыдату прэзідэнты Віталю Рымашэўскаму за падтрымку шэрагу важных палажэнняў праграмы партыі БНФ. Гэта палажэнні аб непавелічэнні мытаў на ўвоз імпартных машын, легкавых машын. Гэта палажэнні аб ліквідацыі базаў на тэрыторыі, замежных базаў на тэрыторыі Беларусі. Шкада, што нашы калегі по БХД не своечасова долучились до наших прапановаў, не подписали у свой час маніфест об обороне национальных интересов, прапанаваных партыяй БНФ. Але, як кажуць, лепш пазней, чым ніколі. І напрыканцы свайго выступу я хацеў бы яшчэ развярнуцца да дзеючага прэзідэнта. Александр Григорьевич, у час вашага знаходжання ў Рыме і сустрэчы з папам рымскім, вы разам былі з сынам Мікалаем, вы, або ваш сын Мікалай, уручыў папе рымскаму буквар. Добра ўсё глядзелась, але ёсць адно але. Быў уручаны не беларускі буквар, а расійскі буквар.
І в даденій ситуації ви виглядали не як президент самостійної, незалежної держави, а просто як представник якого-то регіону Росії. Було кривдно, звісно, що у вас не було білоруського буквара. У свій час мій син Андрій вчився у школі у першому класі ось по такому білоруському буквару. І він пішов якраз у 1994 році у перший клас. Під час переводу школи на русскую мову гэтыя буквары здавались у макулатуру, і йому вдалося один з їх забрати до себе і заховати. На жаль, зараз эта школа на русской мове, это школа номер 1 города Шклова. Вось у гэтым букваре нават ёсць і штамп школы номер 1 города Шклова. Вось я хочу гэты буквар перадаць вашему сыну, так як вы казалі, што ваш сын вельмі любіць беларускую мову. Я яшчэ хочу ему перадаць у падарунак і вось гэты сцяжок бел-чырвона-белы, і вось гэты герб пагоня. Я думаю, что для вас будет корисно почитать и программу ВНФ. Я передам ее для вас. Почитавши эту программу, вы побачите, что сябры партии ВНФ – это не вороги белорусского народа. Это не отщепенцы какие-нибудь. Я думаю, что вам будет соромно за сказанные недавно вами словы у адрес сяброў партии БНФ и іншых партий. И на развітанне я хочу еще раз вернуться до выборщиков. Поважаныя сябры, я урачыста абяцаю вам, калі вы падтрымаеце мяне, Рыгора Кастусёва, и я буду абраны президентом Республики Беларусь, я зараблю усё, каб Беларусь была утульнай, каб Беларусь была незалежнай, каб Беларусь была дэмакратычнай дзяржавай. Я зраблю ўсё, каб вам у гэтай дзяржаве жылось вольна, жылось годна, каб вы жылі тут прыстойна, каб вы маглі гадаваць сваіх дзяцей і ўнукаў. На гэтым я, Рыгор Кастусёў, хочу развітацца з вами. Але я кажу да пабачэння. Мы яшчэ сустрэнемся з вами ў дзень выбараў на плошчы. Жыве Беларусь!